Пруцкая Крысціна, вучаніца 9 класа Акалоўскай сярэдняй школы Лахойскага раёна, верш Надзеі Парчук «Мадонна». Жанчына ў нас не толькі маці, але і чароўная княжна, і гаспадыня ў роднай хаце, і берагіня, і вясна. Пакуль яна дзіця калыша, занята справаю святой, мастак з яе карціны піша, паэт складае оды ёй. Падчас ваеннае навалы яна ўзнімала самалёт, не выпускала з рук штурвала і адступаў варожы зброд. Народ заве яе Мадоннай, што праслаўляецца ў вяках, і параўноўвае з іконай, калі з дзіцяткам на руках. Мадон сапраўдных ёсць багата на беларускай зямлі. Яны, працуючы заўзята, старонцы росквіт здабылі. Хай аграном яна, даярка, ці зверавод, ці палявод, працуе шчыра з сэрцам палкім і багацее край штогод. Жанчыны ў нас паўсюль шчыруюць, ім сапраўды ўсё па плячы, дзяцей адданымі гадуюць, айчыну вучаць берагчы.